Лёсавызначальная сустрэча Сяргея і Наталі Коцік адбылася ў 2003 годзе. З таго моманту муж з жонкай неразлучныя. Цяпер яны выхоўваюць яшчэ 3 коцікаў, якія таксама ўдзельнічаюць у конкурсе «Сям'я года». Разные очень, и характеры разные абсолютно у всех. Ну, Вова постарше, у нас большая разница вот между Вовой и Андрюшей, 7 лет получилось. А Андрюша и Маша уже такие, они, как у нас, мелкота все время. Вова і Андрэй адразу пасля заняткаў бягуць на рэпетыцыю, але такая актыўнасць не вельмі перашкаджае вучобе. У Вовы першае месца на алімпіядзе па геаграфіі. Малодшы Андрэй не адстае. Займаецца плаваннем і гуляе ў шашкі. Ну а Маша хоць і самая маленькая, але не менш актыўная. Ходзіць у дзіцячы сад і таксама рыхтуецца да конкурсу. Тата Сяргей займаецца рамонтам аўтамабіляў, а мама Наталя настаўніца ў школе. Дарэчы, менавіта з гэтага і пачаўся удзел у конкурсе. Мама у нас такая креативная, она сама все эти сценарии написала, сама. Рассказали о себе, видимо, понравилось наш рассказ о себе, понравился жюри. А расказаць сям'і сапраўды ёсць што. У коцікаў вельмі багатая гісторыя роду. Менавіта на ёй і грунтавалася выступленне на гарадскім этапе конкурсу. Наше дерево генеалогическое 108 фамилий содержит. Это мы знаем 5 поколений своего рода. Чым будуць здзіўляць сталічнае журы, трымаюць у строгім сакрэце. Кажуць, рэквізіт для выступлення будзе нестандартным. За першым месцам не гоняцца, а галоўнае для іх годна прадставіць сваю сям'ю і вобласць. Не каждый мужчина откликнулся бы на участие в этом конкурсе. Вот я хочу сказать спасибо большое своему супругу Сергею, что все-таки у него есть эта сила, выдержка, терпение. И вот счастье семьи – это терпение и труд, все перетрут. Мне кажется, будет весело там. Также насчет подготовок это очень сложно и немножко даже страшно выступать на сцене большой, там, где много людей. Сям'я кажа, што з Брэста чакаюць цэлы аўтобус з групай падтрымкі з блізкіх і калег. Таму з такім дэсантам у коцікаў ёсць усе шансы на перамогу. Анастасія Цыкун, Ірына Карольченка, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».